Кася, а вось птушкі. Ой, якія яны розныя, і па памеры, і па афарбоўцы. Ой, глядзі, які смешны жук. Ага, рогаты. А вось камар. Бррр, кусака. Добрага ранку, сябры! Прывітанне, Лесік! Прывітанне, дзяўчынкі і хлопчыкі! Салют, Лесик, вось мы с Касей тут подумали. У свете столькі жывёл, птушек, насякомых, што і пералічыць цяжка. Так і ёсць. Адных насякомых каля мільёна відаў. Ого! А на што столькі? Няўжо яны ўсе для нечага патрэбныя? Так, прырода кожнаму з іх адводзіць важную ролю. А якую? Напрыклад, што карыснага ад камароў? Яны ж толькі і умеюць, што кусацца. Вы так думаеце? Ага. А ці ведаеце вы, што калі раптам знікнуць камары і казюлькі, то гэта стане сапраўднай катастрофай? А чаму? Ніякай катастрофы. Нават лепей будзе. Ніхто кусацца не стане. Гэта толькі так падаецца. Падумайце самі, чым харчуюцца, напрыклад, жабкі? Якраз камарамі ды казюлькамі рознымі. Правильно. І вось уявіце, што іх няма. Што будзе? Тады знікнуць усе жабкі. І яны не будуць так весела квакаць у балоце. Я люблю слухаць, як яны спяваюць. Не хачу, каб яны зніклі. А не стане жабак, што здарыцца з вялікімі балотнымі птушкамі, пусламі ды чаплямі? Іх таксама не будзе. Вы ўсё правильно зразумелі. Атрымліваецца, што з-за адных маленькіх камарыкаў могуць знікнуць усе? Сапраўды? Катастрофа? Вось і я пра гэта. Таму на свеце ўсе важныя. Нават калі здаецца, што нехта там перашкаджае сваім гудзеннем. Ой, чуеце, камар? Ага, і клічуць яго Кася. А зараз для ўсіх мультфільм. Лесік, а вось скажы, мурашы таксама для нечага патрэбныя? Вядома, нездарма ж іх называюць памочнікамі лесу. Яны яго ачышчаюць. Маленькія, а якія малайцы? Усе насякомыя вельмі важныя для прыроды. Узяць хаця б пчол. Ведаю, яны робяць смачны духмяны мёд. Так, а з чаго яны яго робяць? З нектару збіраюць яго з кветачак і робяць мёд. Так і ёсць, але пчолы выконваюць яшчэ адну вельмі важную ролю. Яны апыляюць расліны. А на што іх апыляць? Мы гэта вывучалі ў школе, каб расліны давалі плады і іх станавілася больш. А якая тады карысць ад раслін? Самая вялікая. Расліны ўвогуле самае важнае для жыцця на зямлі. Няўжо? А чым жа? А ты нам сама зараз скажаш. Вось ты любіш яблычкі, маліну, сунічкі, розную садавіну ды гародніну. Пытаюся, вельмі люблю. А хто іх нам дае? Расліны, яблочкі растуць на дрэвах, малінка ў малінніку. А сунічкі на сунічных кусціках. Так, а калі б гэтых раслін не было, мы б не маглі ласавацца іх пладамі. А з чаго робяць хлеб, ведаеце? Гэта ўсе ведаюць, з мукі. Правильно, а муку з чаго? З зярнятак. А зярняткі адкуль бяруць? З каласкоў збіраюць, а яны таксама расліны. Вось дык ну! Расліны, аказваецца, сапраўды вельмі важныя. Мала гэтага. Расліны выпрацоўваюць для нас кісларод. Вы гэта ведаеце? Неа. А я ведаю і тое, што яны выпрацоўваюць кісларод, і тое, што кісларод – гэта такі элемент, якім і мы з вамі, і ўсе жывыя істоты дыхаюць. Выходзіць, каб не было раслін, то і нам усім дыхаць не было чым. Так і ёсць. Таму ўсе расліны, дрэвы, кусты, траву трэба вельмі берагчы. Чуеце, сябры? Не трэба ламаць дрэвы для забавы. Рваць кветкі без патрэбы. І ўвогуле да ўсяго ў прыродзе трэба адносіцца з вялікай павагай. Не крыўдзіць насякомых, птушак і жывёл. Бо кожная расліна важная, кожная для нечага патрэбная. Ой, мы з вами так загаварыліся, што ледзь чарговы мульцік не прапусцілі. Ой, сапраўды, самы час яго глядзець. Сябры, мультфільм. А зараз давайте гуляць. Калі ў нас сёння такая важная размова пра прыроду і яе ахову, то і гульня павінна быць на гэту тэму.
Лесик, ведаеш такую? А як же? Прапаную згуляць у што за чым. А як гэта? Раскажы правілы. Я буду паказваць вам некалькі выяў. Ага. А вы павінны сказаць, ці ў правільнай паслядоўнасці яны ідуць. А, там нешта пераблытана будзе, так? Так, Усё зразумела, сябры, і вы думаеце разам з намі. мы пачынаем. Вось вам першыя выявы. Так. Паглядзіце уважліва і скажыце, што за чым павінна быць. Ага, тут у нас яблык, дрэва ў кветках, маленькі парастак, зярнятка. Я мяркую, усё датычыцца яблыні. Думаеш? Вось глядзі, зярнятка спачатку саджаюць у зямлю і з'яўляецца парастак. А потым вырастае вялікая яблыня. І на ёй паспяваюць яблыкі. А ў іх зярняткі. І ўсё пачынаецца нанова. Ты малайчына, Марго. Дык які ваш адказ? Першым павінна стаяць зярнятка. Так, На другім месцы маленькі парастак. правільна. А потым яблыня. І нарэшце сакавіты смачны яблычак. Бінга! Вы ўсё правільна адгадалі. Так і павінны яны стаяць адно за адным. А яшчэ заданне ёсць? Спадабалася? Вельмі. Тады вось вам яшчэ выявы. Што за чым павінна стаяць? Кукалка, матылёк, вусень. Гэта ўжо насякомыя, так? Так, і гэта, напэўна, этапы развіцця матылька. Сябры, як вы думаеце, што павінна стаяць першым? Што? Думаеце, вусень? А чаму? Чуеш? Яны кажуць, што спачатку з'яўляецца ён, а потым ператвараецца ў кукалку. І гэта правільна. А ўжо з яе вылупляецца матылёк. Сапраўды, я сама бачыла аднойчы, як з кукалкі вылез матылёк са зморшчанымі крыльцамі, а потым пасядзеў, расправіў крыльцы і паляцеў. Значыць, вырашылі, так і адкажам? Давай, Лесик, мы готовыя. Калі ласка, я слухаю. Першым павінен стаяць вусень, За ім кукалка. а потым матылёк. І вы зноў малайцы. Усё правільна. Ура! Нам крыху гледачы падказалі. Дзякуй вам, сябры. І табе, Лесик, таксама дзякуй за такую цікавую гульню. Калі ласка. А зараз час усім крыху адпачыць і паглядзець мультфільм. А мы і не супраць, глядзім. Ну вось і ўсё на сёння, сябры. Наш вясёлы добраранак падышоў да завяршэння. А на развітанне мы хочам вам нагадаць. Беражыце прыроду. Яна наш сябар, і мы таксама павінны ставіцца да яе па-сяброўску. Не крыўдзіць дрэўцы і кветкі. З павагай ставіцца да насякомых і жывёл. Бо ўсе яны вельмі важныя. І тады наша планета будзе заўсёды прыгожай і аддзячыць нам любоўю. Жадаем вам добрага дня і цікавых прыгод. Да сустрэчы, сябры. Мы, як заўсёды, убачымся зранку. У нашым добраранку! А на развітанне яшчэ адзін мультфільм. Глядзі,